А чаму вы не размаўляеце по-беларуску? Школа, университет, семья – все на русском. Это политически небезопасный язык. В этом нет надобности и смысла. Мне больше нравится русский язык. Ці ў пасядзённасці размаўляеце па-беларуску? Не, я не размаўляю по-беларуску. Чаму? Не ведаю, просто на русском заўсёды размаўляю. Я, напрыклад, прыдумала сабе дагаворку, што калі я размаўляю па-беларуску, я запавольваюся. Мне трэба думаць пра словы і канструкцыі, і ў нейкі момант гэта пачынае злаваць, не стымулюючы выбіраць беларускую для камунікацыі. Магчыма, вы, як і я, разумееце, што ўсё гэта дагаворкі даволі умоўныя. І, напэўна, часам вам таксама няёмка за выкарыстанне рускай мовы. Ці хацелі бы размаўляць па-беларуску, скажем? Ну, в принципе, хотел бы. Але, можа быць, калі прааналізаваць прычыны, то і пераход на беларускую будзе прасцейшым. Напрыклад, вы перажываеце, што размаўляеце з памылкамі і ўжываеце русізмы. Я таксама адчуваю, што мне заўсёды не хапае слоўнікавага запасу. І калі я не памятаю патрэбнае слово па-беларуску, я проста ўстаўляю рускае. Таму што так прасцей і каб не саскочыць з беларускай увогуле. Але галоўнае, я ніколі не сустракала за гэта асуджэнне. Паспрабуйце і вы так. Можа быць, вы перажываеце, што ніхто навокал не гаворыць па-беларуску, і ўсё ваше атачэнне рускамоўнае. Даже когда в обществе ты начнешь разговаривать на белорусском языке, это как-то все на тебя начнут смотреть. Але пагадзіцеся, калі ніхто не пачынае, то нічога не пачынаецца. Для мяне важна, што беларуская мова – гэта тое, што ідэнтыфікуе мяне як беларуску, а я ганаруся тым, што я беларуска. Не ведаеце, як пачаць? Я пачынаю з простага. Устаўляю ў штодзённую камунікацыю асобныя словы. Дзякуй, прывітанне, калі ласка, бывай. Гэта мой першы крок. Невялікі, але прыкметны. А калі вам здаецца, што размаўляць па-беларуску ў нашай краіне сёння небяспечна, то 21 лютага у вас ёсць афіцыйны адказ. Гэта дзень роднай мовы. Давайте паспрабуем не прыдумляць адагаворак, каб размаўляць на роднай мове. Бо беларуская мова гэта адзіная, за якую пастаянна апраўдваюцца. Проста будзем на ёй размаўляць хаця б сёння.